Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. Радуюся, што з кожным выпускам павялічваецца колькасць тых, хто падтрымлівае гэты падкаст і іншыя мае праекты на сайце patreon.com, значыць, вам гэта цікава сапраўды. І цяпер вас там ужо 13, гэта вельмі шмат, гэта неверагодная лічба, я нават не думала, што калі-небудзь будзе столькі чалавек. І перад пачаткам сённяшняга выпуску я хачу падзякаваць усім гэтым людзям, і вельмі прыемна, што там ёсць не толькі мае знаёмыя, але і таксама незнаёмыя мне людзі. І пералічу ўсіх, гэта Сергей Енін, CX Рут, Іван, Павел Мінютка, Глеб, Радзівон Нікіфару, Алексей Важнік, Антон Макарэвіч, Лукас Шоу, Алекс С, Анлакі Хантер, Ганна Філіпенка і Ната Бойка. Дзякую вялікі вам усім. І, дарэчы, зараз сярод патронаў ідзе розыгрыш кнігі, таму вы таксама можаце далучыцца, і вы таксама можаце падтрымаць падкаст іншымі спосабамі, і ўся інфармацыя пра тое, як гэта зрабіць, як заўжды, будзе ў апісанні да выпуску. А калі вы знаходзіцеся ў Менску, то можаце проста прыйсці да нас у кнігарню «Кніжная шафа» на Дзяржынскага 9 і купіць кніжак. Мне таксама будзе вельмі прыемна. А ў сённяшнім выпуску вас чакае нон-фікшн пра адну з найстрашнейшых трагедый мінулага стагоддзя, таксама яшчэ мастацкі раман, які надоўга застаўся ў маёй душы, і дзіцячая кніга, дзе галубы размаўляюць, а снег вырабляецца на спецыяльнай фабрыцы. Думаю, што многія з вас памятаюць, што яны рабілі ў той дзень, калі адбыліся нейкія страшныя важныя падзеі іх эпохі. Напрыклад, пра тэракты 11 верасня ў ЗША я даведалася, калі вярнулася са школы. Бабуля глядзела тэлевізар, і там бясконца пра гэта расказвалі ў навінах. А вось людзі, якія выжылі ў Хірасіме 6 жніўня 45-го года, гэты дзень дакладна запомнілі назаўсёды. З 350 000 чалавек, якія тады жылі ў горадзе, загінула амаль палова. А амерыканскі журналіст Джон Херсі гэты дзень запомніў яшчэ і таму, што па гарачых слядах ён напісаў пра яго кнігу «Хірасіма», за якую яшчэ атрымаў пуліцараўскую прэмію. У рускім перакладзе кніга выйшла ў выдавецтве «Індзівідуум» у мінулым годзе, а напісаная яна была ажно 75 гадоў таму. І тады, ў 40-е гады мінулага стагоддзя, Джон Херсі быў даволі маладым, але ўжо знакамітым ваенным рэпарцёрам. Яго адправілі ў Японію, каб ён напісаў пра аднаўленне краіны пасля вайны. І выніковыя тэксты, якія ў Херсі атрымаліся, яны не змаглі раз'яднацца, стаць нейкімі асобнымі артыкуламі для газет, для часопісу. Яны аказаліся настолькі сплеценымі, што толькі разам яны маглі распавесці гісторыю гэтай трагедыі. І гэтая кніга чытаецца не як збор фактаў, паведамлення нейкіх дакладных дат, аповедаў пра падзеі, пра наступствы. Гэта чытаецца ўсё як выдатны мастацкі раман, дзе ўсе героі жывыя, што сапраўды мы адчуваем, што яны сапраўдныя, яны маюць свае гісторыі, яны маюць свае нейкія жыццёвыя драмы. І, уласна, так яна і напісаная, як дынамічны раман, і пачынаецца гэтая кніга наступнымі словамі. Ровно в 8:45 по местному времени, утром 6 августа 1945 года, когда атомная бомба вспыхнула над Хиросимой, Тасика Сасаки, служащая отдела кадров Восточно-Азиатского завода жестяных изделий, села за рабочее место и обернулась, чтобы поговорить с девушкой за соседним столом. І ўвогуле Херсі даў магутны штуршок развіццю літаратуры ў жанры нон-фікшн, бо ён паказаў, як увогуле гэта трэба рабіць, што чытачам не трэба разжоўваць факты, што не трэба іх пераконваць ва ўласнай праваце, казаць, што толькі ты маеш рацыю, што толькі твая інфармацыя дакладная. Трэба проста даць слова людзям, якія перажылі трагедыю, каб чытач чуў галасы гэтых людзей, каб ён не чуў голас аўтара, бо гэта такая гісторыя, гэта трагедыя, дзе нам важна ведаць, што думалі людзі, што казалі людзі, што рабілі людзі, а не тое, што пра гэта думае аўтар. Каб чытач сам склаў сваё меркаванне аб прачытаным, каб ён гэта рабіў не паводле слова апавядальніка, а паводле слоў герояў гісторыі. І калі вы цікавіцеся гісторыяй 20-го стагоддзя, самымі значнымі падзеямі гэтага стагоддзя, то вельмі раю вам гэтую кнігу. Гэта выдатны прыклад таго, якім увогуле павінен быць нон-фікшн на падобныя тэмы. Следует уделять больше внимания причинам тотальной войны, а не ее орудиям. Наступная кніга ў гэтым выпуску для мяне проста ўварвалася ў топ найлепшых і прачытаных за гэты год, а яшчэ толькі сакавік. І там пакуль не так шмат кніг увогуле ў гэтым маім топе, але гэтая кніга гэты топ узначаліла, і я вельмі люблю, калі мяне здзіўляюць кнігі, пра якія я мала ведаю. Таму я нічога ад іх не чакаю, і гэтая кніга называецца «Там, где ракі паюць». Яе напісала амерыканская пісьменніца і заолаг Дэлія Оуэнс. І я проста бачыла гэтую кнігу паўсюль у інтэрнэце. Яна выйшла ў арыгінале ў 2018
годзе і ў 2019 годзе пераклад на рускую мову выйшаў у выдавецтве «Фантом Пресс». І ў яе вельмі прыгожая вокладка, што ў арыгінале, што ў расійскім выданні, і мяне заінтрыгавала таксама анатацыя, таму я вырашыла яе ўсё ж такі пачытаць. І гэта вельмі пранізлівая гісторыя балотнай дзяўчынкі, якая не змагла ўпісацца ў грамадства. Бо грамадства вельмі злое, яно не прымае тых, хто хоць трошкі ад іх адрозніваецца, а для гэтай дзяўчынкі балотныя птушкі ўсё ж былі бліжэй за людзей. І храналогія ў гэтай кнізе непаслядоўная, перад намі з'яўляюцца розныя эпізоды з жыцця Кія і іншых насельнікаў мястэчка Барклай-Коўв. І першая сюжэтная лінія пачынаецца ў 1952 годзе, калі Кія Кларк застаецца адна ў сваім доме на балотах. Яе кінулі бацькі, яна асуджаная на выжыванне, а не на жыццё. І спачатку знікае яе маці, яна проста аднойчы бярэ свае рэчы, апранаецца і сыходзіць. І потым паступова знікаюць бацька, браты, і так малая дзяўчынка застаецца ў доме адна. І прычым жыве яна далекавата ад цывілізацыі, у яе няма ніякіх іншых сваякоў, і ёй цяпер трэба неяк зарабляць сабе на жыццё, і можна сказаць, што яна так пасталела вельмі рана. А другая сюжэтная лінія кнігі разгортваецца ў 1969 годзе вакол забойства мясцовага хлопца, у якім пачынаюць падазраваць таго самага балотнага пацука, якія называюць людзі. І ўвогуле ў кнізе выкарыстоўваецца два вызначэння для яе. Гэта балотная дзівчонка і балотная крыса. І абодва вельмі абразлівыя, і ўсе людзі менавіта так яе называюць. І зразумела, што ў грамадства, якое так да яе ставіцца, Кія сама не вельмі хоча ўпісвацца, і ёй трэба вучыцца, але ў школе яна толькі адзін дзень пратрымалася, збегла, яна проста не змагла там знаходзіцца. І дарослыя, замест таго, каб пацікавіцца яе станам, бо яны ж бачаць, што дзіцёнак застаўся адзін без бацькоў. І замест таго, каб пацікавіцца, што з ёй не так, высветліць, як увогуле ёй можна дапамагчы, яны адразу пачалі яе ўспрымаць негатыўна. І потым, калі быў знойдзены труп хлопца, то зразумела, што ўсе адразу падумалі на тую, хто жыве ад іх так далёка, каго яны не разумеюць і каго вельмі лёгка абвінаваціць. І калі вы не любіце дэтэктывы, то ўсё роўна я вас прашу, не праходзьце міма гэтага рамана, бо расследаванне ў гэтай кнізе гэта ўвогуле далёка не самая важная частка, бо гэта не дэтэктыў у нашым звычайным уяўленні. Хутчэй, гэта вельмі моцны раман з невялічкім дэтэктыўным складнікам. І нам больш важна знаёміцца з галоўнай гераіняй, неяк пагружацца ў яе свет, сачыць за яе сталеннем. І гэта амаль гісторыя Маўглі, толькі якія выхоўвалася не жывёламі, а сабой. І дзяўчынка з дзяцінства засвоіла, што яна ў гэтым свеце адна, што можна спадзявацца толькі на сябе, і давяраць можна таксама толькі сабе. Праўда, надыходзіць пара сталення, у ёй адкрывае яна зусім іншыя пачуцці, бо ад таго, што яна жыве адна ў далечыні ад цывілізацыі, можна сказаць, дзяўчына ўсё роўна не перастала жадаць нейкіх чалавечых зносін, цеплыні гэтых зносін, бо яна недастаткова часу правяла ўвогуле з людзьмі, з бацькамі, яна недастаткова атрымала гэтага чалавечага цяпла, і паверце, знойдзецца, на жаль, нямала тых, хто хоча скарыстацца яе вось гэтай юнацкай наіўнасцю. І гэта выдатны раман, гэта гімн прыродзе, і напісаная гэтай кніжка, як я ўжо казала, заолагам, таму там вельмі шмат пра прыроду, пра нейкія асаблівасці прыроды тых мясцін, пра жывёлу, птушак, якія насяляюць гэтыя мясціны. І таксама гэта вельмі важны напамін пра тое, што не варта адразу прадузята ставіцца да людзей, калі вы нічога пра іх не ведаеце. Судзіць людзей, губляцца ў здагадках, калі вы не ведаеце праўды, гэта я вам скажу, што загадзя правальны шлях. І гісторыя Кія – гэта шлях скрозь забабоны, скрозь недамоўкі, каб нагадаць людзям, як важна размаўляць, а не здагадвацца, і дзяліцца, а не губляцца ў здагадках, бо вельмі шмат у гэтым творы адбылося менавіта праз тое, што людзі не размаўлялі. Чалавек баяўся нешта сказаць іншаму чалавеку, ён трымаў гэта ў сабе, і ў выніку атрымалася тое, што атрымалася. І, магчыма, наша жыццё склалася б інакш, калі б людзі часцей размаўлялі пра важнае, замест таго, каб меркаваць, нешта сабе прыдумляць і спрабаваць прачытаць думкі суразмоўцы. Природа – самая надежная в мире опора, единственное, за что стоит держаться. У 2018 годзе перакладчыца Ганна Янкута выдала сваю першую кнігу для дзяцей «Кот Шпрот і таямніца атракцыёнаў». І потым быў працяг гісторыі пра Шпрота «Кот Шпрот і зніклы мышамабіль». І цяпер я прачытала ўжо трэцюю кнігу Ганны «Марта і яе мара пра снег» і магу упэўнена сказаць, што Ганна таленавітая дзіцячая пісьменніца. Наколькі я ведаю, сярод дзяцей «Кот Шпрот» стаў сапраўднай бомбай і вельмі спадзяюся, што будзе працяг, а пакуль раскажу вам пра тое, што там у апошняй кнізе. Кніга «Марта і яе мара пра снег» выйшла ў мінулым годзе ў выдавецтве «Папуры», і, дарэчы, ёсць адначасова два выданні на рускай і на беларускай мове. Я чытала, вядома ж, беларускае выданне.
І ў адрозненне ад шпрота, гісторыя Марты яна разлічаная на больш дарослых дзяцей. Тут тэксту трошкі пабольш, ілюстрацый паменш і больш сур'ёзныя тэмы закранаюцца, бо галоўная гераіня яна не можа перасоўвацца самастойна, бо знаходзіцца ў інвалідным вазку. І тут я стаўлю Ганне адразу плюс, бо сапраўды існуе вялікая колькасць класных дзіцячых кніг, дзе ўсе здаровыя, нічога непрыемнага не адбываецца, ніхто не памірае, ўсё просто супер. Але ёсць у свеце іншыя дзеці з іншымі праблемамі, і ім таксама хочацца пачытаць пра сябе, пра такіх як яны. І ўвогуле здаровым дзеткам таксама варта ведаць, што бываюць абсалютна розныя жыццёвыя сітуацыі, і думаю, што яны не будуць супраць, калі ў гісторыі галоўная гераіня будзе на колах. Да таго ж, гэтая асаблівасць Марты не выклікае ў чытачоў нейкага асаблівага шкадавання да слёз, бо часам пісьменнікі спецыяльна спрабуюць выціснуць з чытача слёзы, каб ён героя суперажываў, таму кідаюць герояў максімальна змрочныя жыццёвыя сітуацыі, і калі пісьменнік не вельмі таленавіты, то гэтыя спробы слёзавыціскання выглядаюць вельмі відавочна. Напрыклад, я не змагла дачытаць кнігу вельмі папулярную, нейкі час таму яна была, гэта «Маленькае жыццё» Хані Янагіхары. Я просто не змагла яе чытаць, бо я бачу, як гэта зроблена, як і што рабіла пісьменніца для таго, каб выклікаць шкадаванне да герояў, і мне было гэта не вельмі цікава. І я хачу, каб ад кнігі мне самой хацелася плакаць, каб я неяк гэта самастойна хацела, каб гэта быў абсалютна натуральны працэс, а не такі працэс, дзе я бачу, як аўтар спрабуе гэта рабіць. І тут жа аўтарка не маніпулюе нашымі пачуццямі. Марта абсалютна звычайная, цікаўная дзяўчынка, яна жыве з бацькамі, вучыцца дома. Праўда, яна адчувае сябе трошки адзінокай, бо яна рэдка бывае на вуліцы. Яна жыве ў доме, дзе няма пандусаў, і вельмі цяжка спусціцца па лесвіцы з вазком без пандусаў. Але яна вельмі любіць глядзець у акно, назіраць. У яе на падваконніку часта бываюць галубы, за якімі яна назірае. І вось цяпер настаў снежань, ёй хочацца нейкага снежна-святочнага настрою, каб глядзець у акно, каб там быў сняжок добры, але няма гэтага настрою, таму што за акном нібыта пачатак вясны, там брудна, там слота, дарогі не зацярушвае снежком, і праз гэта Марта вельмі сумуе. Яна вельмі марыць пра снег, але яна зусім не чакае, што так хутка яе мары спраўдзяцца, і яшчэ і такім чынам. Не буду вам раскрываць усе сюжэтныя павароты, але з гэтай кнігі вы даведаецеся пра існаванне фабрыкі снегу, дзе ўсё пад кантролем сучасных тэхналогій. І, праўда, гэта не заўжды надзейна. Мы ведаем, што часам тэхналогіі могуць нас падвесці. І Марта разам са сваімі незвычайнымі спадарожнікамі будзе спрабаваць усё гэта выправіць. І нечакана ў яе жыццё ўваходзіць магія і робіць Марту менш адзінокай. І падзеі ў кнізе адбываюцца ў наш час, персанажы там карыстаюцца ноутбукамі, разбіраюцца ў сучасных тэхналогіях, таксама лексіка адпаведная сустракаецца часам. І не магу сказаць, што ад гэтай кнігі Ганны я засталася ў такім жа захапленні, як ад гісторыі пра ката Шпрота, бо прыгоды Шпрота яны больш дынамічныя, бо яны разлічаны на больш малых дзетак, якіх трэба неяк зацікавіць яшчэ ўмець. А тут жа кніга мне падалася трошкі зацягнутай, хаця там падзей увогуле не так шмат адбываецца. І, дарэчы, у самым пачатку кнігі я сустрэла падрабязнае апісанне галубоў і ўспомніла, што сама Ганна захапляецца бёрдвотчынгам, і яна таксама дае ў кнізе цудоўную параду, якую, на жаль, наколькі я бачу, вывучылі яшчэ не ўсе, што птушак ні ў якім выпадку нельга карміць хлебам і батонам. Для іх гэта вельмі шкодна. Але ж мы прывыклі, бярэм кавалак батону і ўсё, пайшлі на рэчку карміць птушак. Лепш насамрэч для гэтага выкарыстоўваць крупы ці нясмажаныя семкі. Бо і цяпер я часта бачу, як у нас на рэчцы стаяць людзі і кормяць качак батонам, а потым гэтыя качкі, на жаль, сябе не вельмі дрэнна адчуваюць ад вашага батону, таму я вас прашу, не карміце качак батонам. Ілюстратарка ў гісторыі Марты тая, што і ў Шпротах, это Лілія Давыдоўская. Я вельмі люблю яе ілюстрацыі, яны сапраўды чароўныя. Марта атрымалася вельмі яркай такой рудой дзяўчынкай са сваёй разыначкай, як і кот Шпрот. І калі вы ў пошуку новых зімовых гісторый, то можаце звярнуць увагу на гэтую кнігу. Я б не сказала, што яна вельмі дынамічная, вельмі захапляльная, але сюжэт вельмі цікавы, за ім хочацца сачыць. Марта сустракае там розных незвычайных персанажаў і натхняе дзейнічаць. І, дарэчы, чытаць кнігу можна не толькі зімой, бо яна не пра Новы год, не пра каляды, і гэта проста вельмі універсальная гісторыя таго, як усё можна пераадолець, калі ты моцна гэтага хочаш, калі ты прыкладваеш все намаганні да гэтага, і нават калі ты маленькая дзяўчынка ў інвалідным вазку.
А заканчиваю сённяшні выпуск я вясёлымі гісторыямі з жыцця літаратараў. Напрыклад, першая гісторыя пра раман «Тры мушкецёры». Я думаю, вам усім ён знаёмы, калі вы не чыталі кнігу, то, магчыма, вы глядзелі кіно. І калі б не выдавец гэтай кнігі, мы маглі б чытаць яго пад зусім іншай назвай, бо Дюма асабліва нічога не выдумляў, ён хацеў назваць кнігу проста «Атос, Партос, Араміс і Д'Артаньян». Але выдавец сказаў, што ўсё выдатна, толькі яму вельмі не падабаецца гэта невыносная назва, бо ёсць адчуванне, што нехта збіраецца выклікаць д'ябла. Выдаўцу падалося, што імёны мушкецёраў загалоўку гучаць як імёны нейкіх чарцей, і менавіта ён прапанаваў усё спрасціць і назваць раман даволі лаканічна, так як мы яго цяпер ведаем, «Тры мушкецёры». І Дюма ўвогуле асабліва не супраціўляўся, ён наадварот сказаў, што так гучыць нават больш загадкава. І другая гісторыя пра вельмі блізкую нам цяпер тэму, бо ўжо у некаторых з нас год спомніўся з таго часу, як мы на дыстанцыйнай працы, і дзякуй кавіду за гэта, бо нам цяпер добра, у нас ёсць інтэрнэт, ён спрашчае нашу дыстанцыйную працу, спрыяе яе распаўсюджванню ўвогуле, а вось у часы пісьменніка Уільяма Фолкнера ўсё было нашмат больш складана, што, праўда, пісьменніка не спыняла. І ў 30-е гады мінулага стагоддзя Фолкнер заключыў дамову з кінакампаніяй Метро-Голдвін-Майер, і пісьменніку трэба было неяк карміць сям'ю, а праца сцэнарыста яна даволі добра аплочвалася, яму давалі ганарар $500 на тыдзень. І, дарэчы, у наш час гэта ўвогуле нядрэнны такі заробак, нібыта ты нейкі праграміст. І Фолкнер пісаў, дапрацоўваў сцэнарый, ён адаптаваў чужыя літаратурныя творы для экранізацыі, і ставіўся да працы ён, скажам, не вельмі сур'ёзна, але ў той жа час ён яе выконваў вельмі якасна і ўсё рабіў у свой тэрмін. І аднойчы Фолкнер спытаў дырэктара кінакампаніі, ці можна яму дзень папрацаваць з дому. У наш час гэта абсалютна звычайная практыка, калі ты там, напрыклад, трошкі хварэеш, выклікаць лекара не хочаш, каб атрымаць нейкія лісты гэтыя. Ты пішаш проста начальству, што папрацуеш дома, і калі ты, вядома, не машыніст метрапалітэна, цябе абсалютна нармальна могуць адпусціць. І для напісання сцэнарыяў Фолкнеру таксама абсалютна не абавязкова было знаходзіцца на студыі, і дырэктар тады пагадзіўся яго адпусціць, і Фолкнер пайшоў дадому. Але здаецца, што пісьменнік вельмі літаральна ўспрыняў словазлучэнне праца з дому, і калі пісьменніку патэлефанавалі ў яго галівудскую кватэру, дзе ён павінен быў, у прынцыпе, працаваць, аказалася, што Фолкнер з'ехаў зусім дадому, ён паехаў у Оксфорд. Таму ў любым выпадку, каб пазбегнуць вось падобных няёмкіх сітуацый, варта заўсёды ўдакладняць поўную карціну. І нагадаю, што спасылкі на ўсе кнігі вы знойдзеце ў апісанні да выпуску. А на гэтым я развітваюся. З вами была Наста і падкаст «Белліт». Да сустрэчы!